Прывітанне, паважаныя сябры! На сувязі дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняя школа нумар 118 горада Мінска імя Канстанціна Канстанціновича Ракасоўскага і наш малады музей «Родныя вытокі», урачыстае адкрыццё якога адбылося 16 красавіка 2025 года. Гэта стала справай, якая сапраўды аб'яднала пакаленні. Але вы не глядзіце, што музей такі малады, цікавага ў ім шмат. Выставу музея складаюць некалькі тэматычных экспазіцый. Просім у хату, куток гаспадара, куток гаспадыні, вячоркі. Кожны экспанат мае сваю унікальную, падчас захапляючую гісторыю. У нашым музеі можна ўбачыць пакрывалы, якія ткала маці нашага дырэктара, калі выходзіла замуж, сямейную драўляную калыску, якой ужо больш за 100 гадоў. Ёсць тут жарнавы камень і кросны, мутоўка і калекцыя гліняных збаноў, і ўсё сапраўднае, чым карысталіся беларусы ў сваіх хатах амаль стагоддзя назад. Сёння ў музеі актыўнае жыццё. Праводзяцца экскурсіі, творчыя сустрэчы, музейныя ўрокі. Удзел у конкурсах і акцыях таксама неад'емная частка актыву музея. Тут утульна адчуваюць сябе і дзеці, і дарослыя. Запрашаем у наш музей дакрануцца да родных вытокаў.